Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Што прынясе Беларусі Дональд Трамп». Сёння наш госць, драматург, сябра каардынацыйнай рады, выкладчык Ельскага універсітэту ЗША Андрей Курэйчык. Андрей, прывітанне. Вітаю ўсіх гледачоў і слухачоў. Андрей, сёння у Злучаных Штатах адбываецца інаўгурацыя прэзідэнта Дональда Трампа. Ён уже прынёс прэзідэнцкую прысягу. Зараз ён, літаральна зараз, выступае са сваёй інаўгурацыйнай прамовай. Ён у ёй выкладае праграму першасных мераў, якія ён збіраецца прыняць. Сярод гэтых мераў, пра што ён казаў раней да інаўгурацыі, гэта тэлефонная размова з прэзідэнтам Расіі Владзімірам Пуцінам. Як было патлумачана, падчас гэтай размовы яны дамовяцца аб асабістай сустрэчы для абмеркавання шляхоў завяршэння вайны ва ўкраіне. Андрей, ці вось зараз стала больш зразумелай формула міру, якую Трамп прапануе, збіраецца прапанаваць варагуючым бакам? Ну вось глядзіце, для таго, каб зразумець тое, што можа зрабіць Трамп, сперша трэба зразумець, што было да гэтага. Адміністрацыя Байдена у першыя дні вайны зрабіла стаўку на тое, што Украіна паляжа і фактычна здала Украіну ў першыя дні. Але калі стала зразумела, што Украіна не толькі не лягла, але і нават нанесла вялікае ўражанне Расіі пад Кіевам, кропка гледжання адміністрацыі Байдена змянілася, і яны прыйшлі да высновы, якую можна сфармуляваць так. Ніхто з бакоў канфлікта не павінен атрымаць перамогу, але і ніхто з бакоў канфлікта не павінен прайграць гэтую вайну. І таму усе 3 гады адміністрацыя Байдена давала падтрымку роўна такую, каб Украіна магла трымацца, але не магла нанесці значнае пашкоджанне Расіі і наадварот. І вось гэтая формула «мы баімся, каб Пуцін не пачаў вялікую вайну, таму мы не можам яго знесці, а з іншага боку мы не можам даць Расіі узяць Украіну цалкам», і была такой ось галоўнай ідэяй байденаўскай адміністрацыі. Таму яны не далі Украіне ніводнага самалёта, ніводнага верталёта, ні воднай дальнавойнай ракеты, ні аднаго карабля, а тое, што яны давалі, гэта такога абарончага тыпу аружия, якое дазваляла Украіне трымаць рубяжы збольшага. Байден абяцаў сваім вось гэтым рэднекам асноўнай часткі амерыканскага грамадства, што ён гэтую вайну скончыць. Для Байдена... Вы мелі на ўвазе Трамп абяцаў? Трамп абяцаў, што гэтую вайну скончыць. Нават абяцаў, што скончыць сёння, у дзень інаўгурацыі. Ну, зараз мы разумеем, што гэта ўжо не атрымаецца, бо не так много часу засталося до конца сённяшняга дня, але ягоная ідэя – гэта сисфайр, гэта зрабіць так, каб была дасцігнута нейкая дамова паміж Украінай і Расіяй аб спыненні вагню і замарозкі гэтай вайны. Нават мы не можам казаць тут пра мірнае пагадненне, але замарозкі гэтай вайны на кадэнцыю Трампа. Ось усе амерыканскія прэзідэнты, яны бачаць будучыню вось на 4 гады. Бо потом можа прыйти іншы прэзідэнт і ўсё змяніць, усё адмяніць, усё перайграць. Таму вось 4 гады павінна быць ціха у Трампа. І вось тут адна праблема. Таму што вось дамагчыся быстрага спынення вагню можна толькі адным чынам. Гэта паразкай Украіны, бо нанесці паразку Расіі праблематычна і дорага, а вось Украіна гэта тая дзяржава, якую калі Злучаныя Штаты і Еўропа не будуць падтрымліваць, мае шансы на пройгрыш у хуткім часе. Андрей, давайте мы працягнем гэтую гутарку крыху пазней.
я зараз хочу нагадать нашим глядачам, что мы в прямым эфире, наша гутарка з Андреем адбываецца в прямым эфире, так что ставьте лайки, ці дызлайки, як вам падабаецца, ці не. Пишите комментары, калі для вас гэта бяспечна. А зараз у меня, Андрей, пытанне про Трамп і Беларусь. Вось пасля абрання Трампа летась у лістападзе Александр Лукашенко выказаўся пра прэзідэнта-электа з вялікай цеплынёй. Давайте послухаем. Трамп победил, трудно было поверить, что он сможет выиграть. Стреляли, давили, 91 обвинение, посадить хотели и прочее, но он как бульдозер прошелся. И прошелся после того, как он уже поработал вроде бы неудачно. Поэтому это его личный подвиг, хотя, если вы передали, там, во имя американского народа. Поэтому он молодец. Ён маладзец. А вот за гэтыя хваласпевы ці за штосьці іншае, ці мае Лукашенко падставы разлічваць на паляпшэнне адносінаў пры новым прэзідэнце США? Ці не надта разлічвае, просто сказаў добрае слово і все. Ну, мне здаецца, Трамп сказаў, што ён будзе з Пуціным весці размовы, і калі палепшацца адносіны з Пуціным, то, напэўна, палепшацца адносіны з Лукашэнкай. Я ў гэта слаба веру, але нейкія крокі да ці рэверансы Лукашенко будзе рабіць, зразумела, каб паказаць, што ён таксама паважае гэтую сільную руку, гэты стыль кіравання жорсткі, што ён такі самы, што ён таксама спас Беларусь у свой час і супраць вайны. Ну, будзе пытацца на гэтым іграць, і я чакаю, што ён зробіць падарак Трампу, ці ўжо зрабіў, у выглядзе ён адпусціць Юрася Зінковіча, мне здаецца. Таму што тое, што мы бачылі на гэтых інтэрв'ю з палітзняволенымі, калі ўсе былі за кратамі, а Юрась Зянковіч быў у гасцініцы «Мінск» і ў касцюме, і падпісаны як палітолог, менавіта тое, што ён грамадзянін Злучаных Штатаў, а для Трампа гэта прынцыпова, каб грамадзяне Злучаных Штатаў былі на свабодзе. Мне здаецца, такі падарак ён зробіць у хуткім часе. Андрей, а вот ведаеце, якраз сёння гадавіна 20 студзеня 1981 году была інаўгурацыя прэзідэнта Рональда Рэйгана, і тады, менавіта в дзень інаўгурацыі, іранскія аятолы вызвалілі 66 амерыканскіх дыпламатаў, якія былі ў закладніках. Менавіта в гэты дзень. Беза всякіх, патрабаванняў крокаў насустрач, взамен. Яны вызвалілі, яны зрабілі такі жэст. Сёння інаўгурацыя Трампа ўжо прайшла, ні Зіньковіча, нікаго іншага не вызвалілі. На ваш погляд, чаму Лукашенко не зрабіў, хаця б такі жэст? І ці вы лічыце, што яшчэ зробіць? Ну, наконт Юрася Зянковіча і яшчэ зробіць. Мабыць, ён чакае нейкага пасланца ад Трампа. Вы памятаеце, што калі у прошлыя разы вызвалялі палітвязняў з амерыканскім грамадзянствам, мне здаецца, таксама гэта быў палітолог, тады прилетал и Болтон, и Помпео. Не, вы помиляетесь. Это в кастричнику 2020 года Помпео патэлефанаваў Лукашенко у разгар беларускіх пратэстаў, і Шклярова вызвалілі на наступны дзень. Але не напасёшся на все дзяржсакратароў, можа быць. Ці напасёшся? Так, я разумею гэта, але чаканні ў Лукашенка могуць быць. Мяне больш бянтэжыць лёс беларускіх палітзнявольных з беларускімі пашпартамі, бо, мне здаецца, тут цікавасць Трампа будзе невялікая у лёсе гэтых людзей. Але хто ведае, ён майстар здзелак. Ён майстар рабіць нейкія дилс кожны час, і калі будзе на што надавіць, на што абмяняць, ён можа зрабіць нейкі такую сделку аб вызваленні людзей узамен на нешта.
Андрей, вы уже почали размову про как бы перспективы мира. Я хочу нагадать нашим глядачам, что зараз вы працуеце в адным з самых прэстыжных, самых вядомых амерыканскіх універсітэтаў, які ўваходзяць в так званую лігу плюшча, і вы камунікуеце з прадстаўнікамі акадэмічнай супольнасці, экспертнай супольнасці. Вось як бы я уже пытаюся не столькі вас ваше асабістае меркаванне, а вот як бы што людзі гавораць, што амерыканцы гавораць, дасведчаныя гавораць. Вот як яны ацэньваюць шансы на мірную сделку? Вы самі намекнули на тое, што капітуляваць-то заўсёды можна, а вот больш можна атрымаць? І больш можна. І мне здаецца, што Трамп, які вельмі не любіць праігрываць і не хоча быць у сітуацыі, у якой быў Байден, калі выводзіў войскі з Афганістану, і гэта стала таксама вялікім фактарам паразкі, паражэння Байдена і Харріс на выбарах. Ён хоча толькі добрыя новасці для сваёй аўдыторыі. І зразумела, што тое, вось мір, але не праз паразку, не праз паражэнне, а праз нейкі справядлівы ці ўвогуле збалансаваны мір было бы добрай навіной. Тут ёсць адна праблема, што як можна надавіць на Пуціна? Калі даць Украіне больш зброі, гэта азначае, трэба патраціць больш грашэй. А ён Трамп даў сваім выбарнікам абяцанку, што ён больш грошай на Украіну траціць не будзе. З іншага боку, ён можа надавіць на Еўропу, каб Еўропа больш сур'ёзна аднеслася да падтрымкі Украіны, і нейкія еўрапейскія войскі, мабыць, зайшлі на лінію гэтую разгранічэння і зрабілі буферную зону. На жаль, Пуцін, пакуль ён прадвігаецца наперад, мне здаецца, не будзе зацікаўлены ні ў якай здзелкі. Вось калі ён будзе астаноўлены на нейкім рубежы, тады і пачнуцца сапраўдныя перамовы. Ну, хто ведае, калі гэта будзе. Я яшчэ раз нагадаю нашим глядачам, што мы ў прямым эфіры, што вы можете ставіць лайки, дызлайки, пісаць каментары, калі гэта вам бяспечна. Вы ўжо прыгадалі сапраўды не самую, як бы, што называецца, ганаровую старонку амерыканскай гісторыі, вывод амерыканскіх войскаў з Афганістана. Але вот в амерыканскіх дыскусіях, наколькі я ведаю, наконт планаў Трампа, прыводзіцца іншая даволі змрочная гістарычная аналогія, гэта Мюнхен 1938 году. Дамова паміж Захадам, тагачасным Захадам і Гітлерам. Яму аддалі судзеты. Пасля гэтага прэм'ер Великабританіі прылецеў у Лондон і размахваючы дакументам, сказаў: «Я прывёз мір для нашага пакалення». Ну, які гэты мір быў ужо праз некалькі месяцаў, а тым больш в 1939 годзе, всім вядома. І вот апаненты Трампа гавораць, што ну так вот вы будзеце Чэмберленам. А што гаворыць сам Трамп, а што гавораць яго прыхільнікі? Ну, ніхто не кажа, што добра быць Чэмберленам. Вот зараз ужо не. А што яны гавораць, вот как бы на што мы разлічваем, на што яны, на што Трамп разлічвае? Чаму будзе сцэнарый не такі? І не такі, як у Байдена в траўні 21-го? Ну, справа тым, што зараз ідзе такая вось сапраўды карэнная ломка увогуле падыхода да міжнароднай палітыкі ў Злучаных Штатах. Бо да Трампа, нават да 2016 года, уся амерыканская палітыка базавалась на тэорыі інстытутаў. Інстытут НАТО, інстытут міжнароднага права, інстытут канвенцый, тое, што дзейнічала у незалежнасці ад таго, хто пры ўладзе. Міжнароднае права дзейнічае пры любых прэзідэнтах, прэм'ер-міністрах і на ўсей тэрыторыі нашай планеты. Трамп прынёс новую культуру адносінаў у міжнародных справах. Гэта культура сделак. Калі кожны раз мы делаем deal, мы делаем индивидуальный такой договор
і гэты дагавор ужо і робіць тыя балансы ў міжнародных справах. Ужо не так цікавы гэтыя НАТО, гэтыя ўсе інстытуцыянальныя дамовы. Мы робім індывідуальна пад кожны выпадак вось такі дагавор. І сапраўды ён майстар, насамрэч ён майстар весці такія перамовы і давіць і выцягваць максімум, але на жаль ён будзе выцягваць максімум для Злучаных Штатаў. Я не лічу, што ён будзе выцягваць максімум для Украіны, бо Украіна яму ніхто і нішто. А для Злучаных Штатаў ён будзе цянуць Кітай да сябе. Андрей, давайте все-таки поговорим вот про конкретное пытанне, якое тычыцца і беларусаў, і украінцаў, і американцаў. Вот ёсць пагроза як бы быть Чемберленом. Это неудалая сделка. Чемберлен таксама различивал на хорошую сделку, а она оказалась неудалая. Его партнер переиграл. В этом сенсе, калі казаць про Трампа, ну тут розныя ацэнкі, конечно, але ён хацеў заключыць сделку, хорошую сделку с Кімом. Паціскаў яму руки, размаўляў двойчы, здаецца. Ну і? Ну, некаторыя эксперты кажуць, ну ты мне, вот в выніку гэтай сделки ситуация на Корейской паўвыспе як бы залагодзілася. Можа быть. Но там была, наколькі я памятаю, дамова про тое, што Кім знішчыць сваю ядерную зброю. Он этого не зрабіў. Так что часам бывает и у удалых гульцов бывают неудалые сделки. Так вот, як команда Трампа, як сам Трамп аргументуе, чаму он кажа, что а эта сделка с Путиным, с Зеленским у него атрымаецца? Ось глядзіце, праблема Трампа, як і, мабыць, іншых прэзідэнтаў таксама, але Трампа асабліва. Гэта тое, што ён усе свае крокі робіць на 4 гады сваёй кадэнцыі. Што будзе далей, яго не цікавіць. І нават калі далей будзе ўсё горш і пачнецца новы раунд вайны, гэта ён будзе казаць, а вось пры мне вайны не было, але вось прыйшоў новы прэзідэнт і ўсё, так сказать, прайграў. При мне у Афганистане было тихо, а вось прыйшоў Байден и все проиграл. Тому на яго как бы логіцы гэтая сделка павінна спрацаваць вось гэтыя 4 гады. І на 4 гады у яго хваціць, мне здаецца, моцы неяк стрымаць Пуціна і эканамічна, і палітычна, і праз санкцыі, праз Еўропу. Але праблема, што не мае стратэгічнага бачання. Ось стратэгічнага бачання, што рабіць у рэгіёне, што рабіць з Украінай, прымаць яе ў НАТО, не прымаць яе ў НАТО, рабіць яе часткай... Хіба, мне здаецца, вельмі выразна сказано не прымаць, як мінімум на 10-годдзі. Так это выразная пазіцыя. Чаму? Чаму вы кажаце, што она не вызначена? Украіна кажа прымаць, а балтыйскія краіны кажуць прымаць, а Польша кажа прымаць. І вось мы бачым, што вось все у нейкіх такіх цяжкіх зараз перамовінах, якія могуць качнуцца і ў адзін і ў другі бок, але вось нейкай пазіцыі, якая бы стратэгічна адлюстроўвала, як вырашыць вайну і канфлікт расійска-украінскі, у Трампа зараз немає. Ну, Андрей, вот вам, может, Трамп не вельмі падабаецца, але я кажу про нейкія рэаліі, якія могуць быць. Вот я привёў той прыклад з Мюнхенам. Пасля некалькі месяцаў пасля Мюнхенскай дамовы Вермахт вступіў в Прагу, вот сюды, дзе я зараз знаходжуся. Калі пасля нейкай мірнай сделкі расійская армія вступіць, барані Бог, в Киев, это будет Америка great again. Вот таки вот again, таки вот great для Трампа. Не для Байдена, который уже не президент, не для вас, не для меня, для Трампа. Это будет Америка great again? Ну, таму і будзе нейкая сделка, якая будзе гарантаваць, што гэта не атрымаецца. Напрыклад, можа быць кампраміс па тэрыторыях, і это ўжо Трамп і яго атачэнне кажуць, што яны гатовыя аддаць пад кантроль Пуціну гэтыя тэрыторыі пад гарантыі таго, што ён не палезе, ну, вось, прынамсі, гэтыя 4 гады.
ці гэта будзе дастаткова для Пуціна, вялікае пытанне. Ён можа прасіць большага. Калі вы чыталі статью Патрушева ў «Камсамольскай праўдзе», там іншы погляд на іх стратэгію. Яны жадаюць, каб НАТО адышло на рубяжы 97-го года. Таму зараз будзе такое пытанне. Калі Амерыка захоча быць ізаляцыяністкай, яны могуць пайти на даволі вялікія ўступкі Пуціну. Калі Амерыка захоча быць мировой дзяржавай і рабіць мір праз сілу, як абяцае Трамп, тады прыйдзецца самым сур'ёзным чынам залезці ў украінскае пытанне і, мабыць, перавярнуць тое, што яны абяцалі сваім грамадзянам, даваць больш грошей і больш зброі. Андрей, теперь про Беларусь, про Трамп и Беларусь. Я хочу нагадать, что коли была папярэдняя адміністрацыя Трампа, то яна рабіла пэўныя крокі для того, каб Беларусь, ну, скажем так, дистанцыянаваць ад России, а то и, грубо кажучи, оторвать от России. Тут можно пригадать визиты да Лукашэнкі, вельмі высокапастаўленых прадстаўнікоў Вашынгтона, это Джон Болтон, прыгаданы Майк Помпео, гэта пастаўкі амерыканскай нафты, якія ўпершыню тады пачаліся ў 2020 годзе. Менавіта Трамп, дарэчы, прызначыў пасля працяглага перарыву амбасадарку США ў Менск. Вот, дарэчы, маленечкая відэоцытата візіта Майка Помпео. У нас диктатура отличается тем, что все отдыхают в субботу, в воскресенье, а президент работает. Прошу. Ну, як бачым, як бы усмешкі, ледзь не абдымкі. Вот. Ну, тады было так. Зараз нібыта все іншае. І Беларусь іншая, і сітуацыя іншая. Магчыма, Трамп іншы. Таксама. Але тым не менш, вот як бы такі накірунак, такія адносіны могуць паўтарыцца ці не. Зразумела, з амерыканскіх інтарэсаў, каб зрабіць Амерыку вялікай. Вот. Але так можа быць? Можа, бо Беларусь сапраўды знаходзіцца ў стратэгічным месцы ў Еўропе, адкуль, калі ракеты паляцяць, яны паляцяць па ўсім сталіцам НАТО. Таму зразумела, што амерыканцы, разумеючы бяспекавы, перш за ўсё статус, не вопросы дэмакратіі ці там правоў чалавека, а бяспекавую праблему, якая звязана з Беларусі, што менавіта з Беларусі была атакована Украіна, з Беларусі могуць пайти войскі на Літву, і на Латвію, і на Польшу, і паляцець ракеты амаль па ўсей Еўропе. Яны будуць рабіць нешта, каб зразумець, ці гэтая ўлада спасобна трымаць сябе ў руках, ці можа пайсці ў нейкі разнос, і тады прыйдзецца прымаць сур'ёзныя ваенныя меры. Таму будуць, што называецца так, сканировать Лукашенко, а ён будзе пытацца на гэтым згуляць у ігру, у суб'ектнасць, што ён не марыянетка Пуціна, што ён можа прымаць самастойныя нейкія рашэнні. Гэтая ігра будзе. Я напомню, што менавіта Трамп быў прэзідэнтам, калі ў нас былі выбары 2020 года. Менавіта Трамп. І самі памятаеце, якую дапамогу беларускаму народу аказала адміністрацыя Дональда Трампа увосень 2020 года. Але ведаеце, паводле версіі Лукашэнкі, так это ж Амерыка арганізавала 2020 год. Гэта ж Амерыка арганізавала бунт, мяцеж, паўстанне там і гэтак далей. У яго былі розныя версіі, што Расія... Так справа ў тым, як бы якая Амерыка? Тада Амерыка была з тварам Трампа. Значит, Трамп арганізаваў 2020 год, калі следовать его логіцы. А зараз ён его віншуе і кажа, какой ты классный мужик, молодец. Молодец за то, что в 2020 годзе арганізаваў тое, што тады было? Как-то
одно з другим не зусім вяжется, мне здаецца. Ну, мы ж ведаем, што прапагандысцкія наратывы не заўсёды адлюстроўваюць тое, што рэальна чалавек ведае і думае. Лукашенко казаў і што Расія таксама арганізавала 20-й год і прыслала бабарыку, і шмат чаго ён казаў, і Украіна, і ўсе навокал, і Польша. Андрей, а вот нам пишут тут один з наших глядачоў, Лукашенко посадят за стол перамоваў? В каком формате посадят? Калі, скажем, Трамп будзе размаўляць ввогуле толькі з Путіным, ну, магчыма, з Путіным і Зеленскім, тогда ввогуле там нікога не будзе. Але калі это будзе, ведаеце, ну вот как Версальскі кангрэс быў у 19-м годзе. Калі там былі, дарэчы, і Бразілія, і Таіланд, ну вот калі там за этим столом будзе Еўразвяз, там, я не ведаю, Польша, Румынія, Угоршчына, все суседи, скажем, Украины. Ну так может и Беларусь, так может и для Лукашэнкі хотя б такой маленечкі случай. Ну, ён бы жадаў гэтага, але мне здаецца, гэтага не будзе. На вось гэтай сур'ёзнай сітуацыі перамовы будуць ісці паміж Еўразвязам, Злучанымі Штатамі, Расіяй і Украінай. Мабыць, Кітай далучыцца ў якасці нейкай такой soft power і ўсё. Такія маленькія гульцы, як там Молдова, Беларусь, Грузія, іх там не будзе. Ну так, я чуў вот от некоторых американских экспертов, что Трамп не любіць великие вот такие как бы конференции, вот такие великие форматы. Ему просто сумно, цяжка и не цікава. Он вот менавіта як спец по сделках минимум удзельнікаў, по самому минимуму. Ну, ён же разумее, что война ідзе паміж Путіным і Украінай і Еўропай. Все. І хто яшчэ патрэбен? Ну, в этом сенсе, дарэчы, в тым же Версале фактично все вырашала тройка. США, Франция и Великобритания. А астатнія былі больш, так сказать, антураж. Так, магчыма, і тут таксама будзе тройка, только іншая. Так. Вось. Наступнае пытанне тычыцца Трампа и белорусские демократичные силы. Вот белорусские демократичные силы наладили стратегичный диалог со Злученными Штатами. Наладили его у часы, калі президентом США был Джо Байден. Теперь президент не Джо Байден, а Дональд Трамп. Вот як вы лічыце, ці захаваецца гэты фармат при Трампе? Ці Трамп его скасуе, як, гледзячы па ўсім, скасуе шмат якія рашэнні адміністрацыі Байдена. Магчыма, менавіта таму, што это былі рашэнні Байдена. Мне здаецца, што скасуе, і скасуе не толькі таму, што гэта было рашэнне Байдена, а таму, што будзе палітыка на зніжэнне выдаткаў, якія ідуць у замежжа, і перш за ўсё будуць рэзаць вось гэтыя падтрымкі дэмакратычных усіх двіжаў за межамі Злучаных Штатаў Амерыкі. Але тым не менш будзе іншы фармат, бо, як я казаў, Беларусь мае стратэгічнае ваеннае значэнне, і я лічу, што нейкі фармат камунікацыі застанецца, але вось у той форме, якая была пры демакратах, стратэгічнага дыялогу пакуль не будзе. І апошняе пытанне, можа быць, оно такое гіпатэтычнае, оно как бы умоўнасць пра умоўнасць. Сёння першы дзень прэзідэнцтва Трампа, новага прэзідэнцтва Трампа. Вы сапраўды прыгадалі, што ён сказаў: я за адзін дзень все как бы зраблю мир ва Украіне. Ну, ужо апошнім часам он сказаў, а можа паўгады, там іншыя его дарадцы кажуць, а может 100 дзён. Ну, ясна, што 24 гадзіны это была гіпербола, але вот калі перамір'е, мір будзе дасягнуты, ну, не ведаю, праз 100 дзён, праз паўгады, якія наступствы это будзе мець для Беларусі? Той мир, які реально може бути досягнути Трампом?
лічу, што ніякіх вялікіх наступстваў не будзе, таму што Беларусь, яна увогуле зараз где-то на акраіне мирового палітычнага працэсу, і ад таго, што ідзе вайна там ці не ідзе, так глобальна нічога не мяняецца. У нас унутрыпалітычная праблема, гэта Лукашенко, які будзе зараз вырашаць, хто будзе наступным, і, мабыць, гатовіць свайго сына Колю на пасаду. І вось гэта будзе наша такая стратэгічная, сур'ёзная праблема, яна ніяк не звязана з расійска-украінскай вайной. Але вось калі будзе перамір'е, і будзе зразумела, што вайна адкладваецца на гэтыя 4 гады, шмат беларускіх дабравольцаў, яны прыйдуць з фронту, і вось гэта можна сур'ёзна змяніць сітуацыю ў беларускіх дэмакратычных сілах. Нават зараз яны маюць сур'ёзны ўплыў, але калі яны вярнуцца ўсе, вось там будзе, мне здаецца... Андрей, вярнуцца куды? Вярнуцца ў Польшу, вярнуцца ў Літву, застануцца в Украіне, вярнуцца да палітычнага жыцця, нейкага палітычнага жыцця. І гэта зменіць атмасферу, гэта зменіць, мне здаецца, наратывы. І зараз самая вялікая праблема, што беларускія дэмакратычныя сілы не ведаюць, што рабіць, а пасля гэтага перамір'я. Андрей, я вас перапыню, это зменіць наратывы ў тым выпадку, калі вайна скончыцца перамогай Украіны, ці ў любым выпадку? У любым выпадку. У любым выпадку з'явіцца група, сур'ёзная, вялікая група людзей, якія прыйдуць іншымі, зусім іншымі наратывамі да беларускай палітыкі. І вось гэта будзе сур'ёзная такая змяненне атмасферы і ў Координацыйнай радзе, і навокал у дэмакратычным поле, і везде. Андрей, ну а вот вы кажаце, якія наступствы? Ну, вельмі відавочныя, адно з магчымых наступстваў, зразумела. Калі вайны няма, калі баявых дзеянняў няма, то як бы трыманне санкцыяў у ранейшым аб'ёме, ну, как бы у них асабліва падставаў няма, асабліва адносна краіны, якая, ну, фармальна кажучы, сваімі узброенымі сіламі у той вайне і не ўдзельнічала, а цяпер ее няма, а санкцыі што, ва ўсім ранейшым аб'ёме застаюцца? Ну, я не думаю. Іх могуць адмяніць. Іх могуць адмяніць, але яны не... А это ні на што не ўплывае, вы лічыце? Санкцыі не фактар зараз жыцця для Беларусі, бо Беларусь ужо сур'ёзным чынам інтэгравана ў расійскую эканоміку і інтэгравана ў кітайскую мадэль бізнесу. І мне здаецца, так глобальна гэта не памяняе эканамічнае жыццё краіны. Не, ну вы ж самі сказалі, што калі амерыканцы будуць працягваць лінію папярэдняга прэзідэнцтва, так ее мэта адрываць Беларусь ад Расіі. Магчыма, і нейкімі эканамічнымі пернікамі. Санкцыі здымаюцца, даюцца эканамічныя пернікі, нафту ізноў будуць прадаваць. Балазет Трамп жа сёння сказаў: качай, братка, качай. Ну так, калі ласка, вот нафта поедзе в Беларусь, не? Или это так? Далёкая будучыня. Мне здаецца, гэта не самае глобальнае. Трамп будзе вырашаць судьбу Беларусі, як і Украіны, праз перамовы з Пуціным. Вось гэта дакладна, што яны будуць дзяліць нейкія сферы ўплыву, і хто што можа рабіць у гэтых сферах, і ці можа амерыканская нафта прыязджаць да Беларусі, а амерыканская зброя да Украіны, і наадварот. Вось там будзе пекла, там будзе вельмі сур'ёзная бітва. Пры тым, што оба лідары ўжо даволі ва ўсталым узросце. Зразумела, што гэта апошні срок Трампа, і Пуціну 73 гады таксама, ён так набліжаецца да свайго канца. І вось перамовы будуць ісці, што застанецца пасля іх. Якая будзе сітуацыя пасля іх прэзідэнцтва.
Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў драматург, чалец каардынацыйнай рады, выкладчык Ельскага універсітэту Андрэй Курэйчык. А за тым, як падзеі будуць разгортвацца далей, якую палітыку будзе весці новы прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп адносна свету, нашага рэгіёну, Беларусі, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.